Улады СССР спецом выкликали дождь над Беларусью, каб радыактыўная хмара не дайшла до Москвы? Ці праўда, што беларусам скармілі шмат забружанага радыяцыяй мяса? Як Лукашенко скасаваў усе льготы чарнобыльцам? У гэтым годзе 40 гадоў чарнобыльскай катастрофе. Я нарадзіўся праз 6 гадоў пасля яе, і ў школе нам расказвалі, што гэта нешта страшнае, але мне падавалася, што Чарнобыль гэта нешта далёкае і з іншай эпохі. Калі шчыра, мой галоўны дзіцячы ўспамін пра Чарнобыль гэта вось гэты трек на Nokia 6320. 13 лет прошло, как Чернобыль долбанул. Вот когда народ радиации хлебнул. Але калі ў сталым узросце я паглыбіўся ў тэму, то проста афігеў. Бо тое, што зрабіў з Беларусю Чарнобыль, гэта сапраўдны трындзец. І жахлівых гісторый у гэтай тэме хопіць не на одну кнігу Алексеевич. Таму сёння мы, канал «Загляне сонца», сабралі для вас торбу фактаў, якія рэальна шакуюць. Гэты выпуск не пра дэталі самой катастрофы. Ён пра тое, як яна змяніла Беларусь. Ну што, наперад. Падлеткавага ўзросту я часцяком сустракаўся са словам шчытападобка. У маці была павялічаная. І часцяком побач з гэтай шчытападобкай ішло слова рак. Дарослыя казалі: ну а што вы хацелі? Чарнобыль. Давайте адразу да лічбаў, каб зразумець маштаб катастрофы для Беларусі. Толькі паводле афіцыйных падлікаў страты ад чарнобыльскай аварыі для Беларусі складаюць 235 мільярдаў даляраў США. Гэта 32 бюджэты рэспублікі на 1985 год. Амаль чвэрць нашай тэрыторыі, 23,5%, была забруджаная, а на гэтай тэрыторыі тады жыло 2,2 мільёны чалавек. Офігеть. І ніхто з гэтых людзей у першыя самыя важныя дні аварыі не быў праінфармаваны пра тое, што адбылося ў 1 гадзіну 24 хвіліны 26 красавіка 1986 года на 4-м блоку Чарнобыльскай АЭС. Усяго ў некалькіх десятках километров от Беларуси. На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов. Принимаются меры по ликвидации последствий аварии. Пра што можна разважаць, калі нават Мікалай Слюнкоў, тагачасны кіраўнік Беларусі, скардзіўся. Нават Шарбіцкі, кіраўнік Украінскай ССР, не пазваніў. Сусед называецца. Чамусьці здаецца, што ў гэтым сказе было шмат мацюкоў. 26 красавіка радыеактыўныя рэчывы ў выніку выбуху на Чарнобыльскай АЭС былі выкінуты на вышыню да 1,8 кіламетра і пачалі перамяшчацца на тэрыторыю Беларусі. А пасля газета «Известия» пісала: на шчасце ветер дзьму не на Кіеў. Уявіце, чаму радаваліся савецкія журналісты. У выніку з 26 па 30 красавіка 2/3 радыеактыўных рэчываў з Чарнобыля асела на тэрыторыі Беларусі. А ліўневыя дажджы прайшлі ў Гомелі, Магілёве, Хойніках, Брагіне і нават у Мінску, не кажучы ўжо пра тысячы вёсак паміж імі. Пісьменнік Алеся Дамовіч адкрыта пісаў, што такія зацяжныя, вельмі дзіўныя дажджы выключна на тэрыторыі Беларусі былі звязаны з тым, што калі патокі паветраных мас сталі змяшчацца і пагражаць Маскве, улады аддалі загад пасадзіць чарнобыльскую хмару на Магілёўшчыну. Просто дрыжкі па скуры, калі я даведаўся пра гэты факцік. Таму вялікая радыяцыйная пляма з'явілася не толькі на Гомельшчыне і Брэшчыне, але і ў Магілёўскай вобласці. І беларускае кіраўніцтва на чале з Мікалаем Слюньковым цалкам падтрымлівала лінію маскоўскіх босаў. Политбюро взяло в свои руки всю организацию работы по быстрейшей ликвидации аварии, ограничению ее последствий. Вось як кіраўнік Беларусі хваліўся гісторыяй, як яму рэспектавалі ў Маскве. Паклікалі нас да старшыні Савета міністра Рыжкова. Дык Ляшко, украінскі прэм'ер, 1,5 гадзіны плакаўся, клянчыў аб дапамозе, а наш Кавалёў, беларускі прэм'ер, за 10 хвілін зрабіў справаздачу. Дык Рыжкоў паляпаў яго па плячы. Вось, украінцы, вучыцеся ў беларусаў. І гэта той Слюнькоў, які пазней казаў, што ніхто нічаго не ведаў. Никто ничего не знал. И Горбачев. Что там, какая радиация, что радиация и что там произошло. Так, давайте крыху адпачнем ад Чарнобыля. На пачатку відэа я ўжо расказваў, што будучы падлеткам так сабе ставіўся да гэтай тэмы. Таму яшчэ адзін камін-аут. У мяне няма пасведчання кіроўцы. Так склаўся лёс, і насамрэч пакуль за старно мяне не цягне. Але калі вы жывяце ў Польшы і ў вас ёсць жаданне навучыцца кіраваць аўто і атрымаць пасведчанне кіроўцы еўрапейскага ўзору, то гоў да хлопцаў з аўташколы Дэніс Драйв.
Гэту школу зрабілі беларусы, а мы ж ведаем, што беларус беларусу беларус. Ну і бонусам высокая якасць. Займацца можна і ў Варшаве, і ва Ўроцлаве, і ў Гдыні, і ў Беластоку. Ну і самы кайф, вам знойдуць інструктара не толькі на рускай, польскай, украінскай ці ангельскай мовы. У Денис Драйв можна займацца і па-беларуску. Гучыць прывабна настолькі, што я ўжо сам падумаў пайсці вучыцца. Калі у вас такія жа думкі, то у апісанні гэтага відоса там уся інфа і падрабязнасці. Хух, крыху адпачылі, таму вяртаемся да Чарнобыля. Насамрэч, ужо ў першы дзень пасля аварыі 26 красавіка стала зразумела, што адбываецца нешта не тое. Асабліва, калі партыйныя кіраўнікі з Гомельшчыны заўважылі, што ў суседняй Украіне пачалі эвакуяваць людзей. Але тыя, з кім яны чарашку кулялі і юшку варылі на беразе Прыпяці, іх украінскія сябры, ні слова не сказалі сваім суседзям. Вось што значыць краіна КДБ і дзяржаўнай таямніцы. А вось людзі, якія жылі ў чаканні вялікіх майскіх святаў, ужо разумелі, што нешта не тое. Так жыхар Брахінскага раёна Адам Варанец апісваў, што 27 красавіка даведаўся пра аварыю на Чарнобылі ад суседзяў, але не дадаў гэтаму значэння. У тыя дні стаяла нейкая ненатуральная спёка. Прайшоў дождж, і мае дзеці бегалі ў двары па лужынах. Я радаваўся, няхай бегаюць па цёплай вадзе, закаляюцца. Потым высветлілася, што гэта было вельмі небяспечна. Вада была насычана смяротнымі радыенуклідамі. І я да гэтага часу не мог прабачыць ураду, што ён так паставіўся да здароўя людзей, асабліва дзяцей. І такая гісторыя паўтаралася па ўсёй краіне. Яна шырока азначала першамайскае свята. Бросили вызов догмам, готовых рецептов нет. Мы верим сердцам свободным и ритмам летящих лет. У выніку людзі атрымалі вялікія дозы ізатопаў йоду 131. Яго час паўраспаду 8 дзён, які назапашваўся ў шытападобнай залозе, асабліва ў дзяцей. Цэзію 134, час паўраспаду каля 2 гадоў, стронцыю 90, паўраспад каля 28,8 гадоў. Яны накопліваліся ў коснай тканіне. Цэзій 137, перыяд паўраспаду каля 30 гадоў. Вось табе і сумная гісторыя пра шытападобную залозу. Фактычна, першым, хто паведаміў беларускаму савецкаму кіраўніцтву, што ў Чарнобылі адбываецца катастрофа, якая пагражае Беларусі, быў Васіль Несцярэнка, дырэктар Інстытута ядзернай энергетыкі Акадэміі навук БССР. Ён акурат быў у камандзіроўцы ў Маскве, калі даведаўся пра выбух у Чарнобылі, і 28 красавіка цэлы дзень тэлефанаваў у Мінск. Пры слове аварыя тэлефонная сувязь адразу перарывалася. Урэшце, пасля шматлікіх спробаў Несцярэнка змог патлумачыць сваім калегам з інстытуту Сосны, што неабходна папярэдзіць насельніцтва і неадкладна ўвесці аварыйную інструкцыю, зачыніць форткі, выключыць вентыляцыю, правесці йодную прафілактыку, для якой у Беларусі меліся адмыслова падрыхтаваныя медыкаменты. Але нічога з гэтага зроблена не было. Ох, як жа гэта нагадвае сітуацыю з ковідам у 2020-м. После этого я набрал телефон президента Академии наук. Говорю: Николай Александрович, вот такая беда произошла. Говорю: знаешь, я не смогу, наверное, убедить руководителей. Звони напрямую Слюнькову, потому что реальная власть у него. Несцярэнку абвінавацілі ў панікёрстве і паклалі слухаўку. На наступны дзень, 29 красавіка, ён вярнуўся ў Беларусь і адразу накіраваўся з аэрапорта Мінск з дазіметрам у бок Чарнобыля. Па дарозе робячы замер. Калі звычайны ўзровень радыацыі 10-15 мікрарэнтген на гадзіну, то прыехаўшы ў бок чарнобыльскай зоны, ён заўважыў, што за Бабруйскам ён дасягае 5000 мікрарэнтген на гадзіну. У Хойніках было ўжо 15-18 тысяч, у Брагіне 30-35, у Наролі 25-30 тысяч мікрарэнтген. З гэтымі дадзенымі Несцярэнка дамогся ўвечары 29 красавіка сустрэчы са Слюньковым. Але пераканаць вышэйшае кіраўніцтва, сказаць людзям праўду і падказаць, што рабіць, не дапамаглі. Бо ў Маскве акадэмік Інстытута біяфізікі Леонид Ілін заявіў, што нічога рабіць не трэба. Ну и тогда, сказать, мне уже говорит Ковалев: вы вот уберите из города своих дозиметристов, пусть панику не сеют. И сами не паникуйте, мы тут разберемся. 30 красавіка Несцярэнка адправіў афіцыйны ліст на імя Слюнькова з прапановай распачаць йодную прафілактыку сярод беларусаў і зачыстку населеных пунктаў ад радыяцыйнага бруду. Але ён атрымаў адварот-паварот, не ведаючы, што ўсе палівальныя машыны з рэспублікі былі накіраваныя ў суседнюю Украіну, каб чысціць Кіеў. Зноў клапаціліся пра ўсіх, акрамя сябе.
Толькі 3 траўня Васіль Несцярэнка дамогся правесці хоць выведку на Гомельшчыне. Прычым для дасягнення гэтага пайшоў на хітрык. Замеру шытавідку сакратаркі чыноўніка, якая запанікавала, і гэта ўрэшце дапамагло дабіцца хоць выезду ў Гомельскую вобласць. І як засведчылі вымярэнні, сітуацыя была нашмат горшая, чым меркаваў Несцярэнка. Таму 7 траўня ён напісаў другі ліст на імя Слюнькова. Аднак зноў яго абвінавацілі ў панікёрстве і сказалі, што ў Маскве ўсё пад кантролем. Але ў той жа час правялі першае адсяленне, з 51 вёскі вывезлі 11 000 чалавек. І ў гэтым вялікая заслуга працы Несцярэнкі. Але вядома, што старэйшаму брату з Крамля лепш было відаць. Праз тое, што ў першыя дні пасля аварыі не была праведзена ёдная прафілактыка, у будучых перасяленцаў забруджаных тэрыторый рак шчытападобнай залозы быў у 33,6 часцей, чым, напрыклад, у каранных менчукоў. Рак лёгкіх у 5,5 разоў. Блин, калі я распавядаю гэтыя факты, то проста хватаюся за галаву. Такі трындзец. У выніку ў траўні з'явілася першая мапа ізатопнага забруджання Гомельскай вобласці цэзій-137. Але не ўсе забруджаныя вёскі былі адселены. У сярэдзіне чэрвеня пачалі складаць мапу забруджаных раёнаў Магілёўшчыны, адкуль увогуле не было перасяленцаў. У выніку, замест падзякі за сваю дзейнасць, Васіль Несцярэнка ў ліпені 1987 года быў зняты з пасады, а разам з ім і прэзідэнт Акадэміі навук Беларусі Барысевіч, які дазволіў правядзенне такіх маштабных даследаванняў. І ведаеце, як прыкра, калі даведаюся вось такія гісторыі. Мяне аж трасе ад злосці, калі разумееш, што шчырыя і сумленныя людзі, якія маюць жаданне нешта ствараць для людзей у Беларусі, на жаль, не патрэбныя сістэме. Падабайка, калі згодныя, і верыце, што гэта будзе не назаўжды. Але ў свой час Несцярэнка знайшоў сабе выдатнага хаўрусніка, якому перадаў свае матэрыялы. Гэта быў пісьменнік Алесь Адамовіч, які параўноўваў укрывальніцтва ад насельніцтва «Праўду пра Чарнобыль» з паўтарэннем 22 чэрвеня 1941 года, калі праз памылкі Сталіна дапусцілі наступ гітлераўскіх войскаў. Хоць разведчыкі паведамлялі пра планы нацыстаў. 1 килограмма вот этого вещества химического достаточно, чтобы уничтожить нашу страну. Адамовіч заклікаў пачаць праверку прадуктаў для замеру радыяцыі, прапаноўваў правесці кароў настойлавае ўтрыманне, каб пазбегнуць атрымання малака з забруджаных траў. Радыяцыя імгненная, чыноўнік марудны, абачлівы. Такая ўжо ў іх прырода. І занадта малая, як выявілася рэспубліка для такой вялікай бяды. Сваіх чыстых раёнаў для эвакуацыі яўна недастаткова. Даруйце, але Беларусь сапраўды на краі прорвы. Патрэбна неадкладная дапамога народу, які сам заўжды ўсім ахвяраваў у цяжкія для краіны гады. Мяне найбольш уразіла, што Адамовіч звяртаўся з такім заклікам у той час, калі афіцыйныя журналісты намагаліся супакоіць, што нічога страшэннага, салаўі спяваюць над Прыпяццю. Менавіта так называўся артыкул у газеце «Праўда». Вы только поглядите, что яны писали. В Чернобыле соловьи будто торопятся проводить оставшиеся весенние дни, столь щедрые на солнце и тепло. Соловьиные концерты над Припятью не прекращаются ни днем, ни ночью. Интересно, а тогда, в начале мая, пели соловьи? Перад ад'ездам беларускага пісьменніка ў Маскву да Гарбачова Слюнькоў выклікаў да сябе Адамовіча і 6,5 гадзін размаўляў з ім, заклікаючы не раздуваць паніку. Казаў, што высяленне забруджаных рэгіёнаў ужо правялі, а цяпер паводле Несцярэнкі і Адамовіча неабходна зноў падымаць людзей, і яшчэ прасіў не націскаць на тэму з тысячамі тонн забруджанага мяса, што ў гэты час хавалі ў лядоўнях. Пазней гэта мяса з дазволу Маскоўскага інстытута харчавання змяшалі з чыстым і скармілі беларусам. Акадэмік Карнеев казаў пра 3000 тонн у лядоўнях. Аграпрамаўцы Беларусі паведамлялі пра 7, а акадэмікі Акадэміі навук БСР пра 20 000 тонн мяса. Уяўляеце, усё гэта забруджанае мяса скармілі людзям. Хіба гэта не злачынства? І ўсяму гэтаму трэшу супрацьстаяў Адамовіч. Дарэчы, калі вам цікавы выпуск пра Алеся Адамовіча, то гоў у каментары, мы ўсё чытаем і прымаем да ўвагі. Як вы ўжо зразумелі, у краіне адбываўся люты трышак. А тут яшчэ было канчаткова невырашана пытанне з будаўніцтвам АЭС на тэрыторыі Беларусі, якая магла з'явіцца ў 1988. 29 верасня 1966 года ЦК КПСС і Савет міністраў узгаднілі план на будаўніцтва 8 АЭС, сярод якіх і беларуская. Былі нават даследаванні 17 пляцовак, у тым ліку каля Віцебска. Але гэтыя планы пераносілі і ў выніку толькі ў 1983 годзе
абралі пляцоўку каля возера Сялява. Пачаць працу планавалі ў 1985 годзе, але ў гэты час вялося ўзвядненне мінскай атамнай цеплаэлектрацытадэлі ў пасёлку Рудзенск, куды накіравалі ўсе рэсурсы. Можа, гэта і ўратавала нашу краіну. Але на пачатку 1980-х у Беларусі планавалі будаваць атамныя станцыі цеплазабеспячэння з водавадзяным рэактарам АСТ-500. Іх планавалі зрабіць каля Гомеля, Магілёва і Віцебска. А пад Мінскам у Рудзенску ў 1983 годзе. Але пасля Чарнобыля ад гэтых планаў усё ж адмовіліся. І 1 ліпеня 1987 года прынялі рашэнне і пра кансервацыю будаўніцтва АТЭЦ пад Мінскам. Але цяпер на тэрыторыі Беларусі ўсё ж працуе АЭС у Астраўцы. Чырканіце ў каментарах, норм гэта ці стром, а мы рушым далей. Пасля перасяленняў і эвакуацыі чыноўнікі па падказцы Масквы лічылі, што трэба перачакаць годзік-другі, а там клімат і дажджы ў Беларусі змыюць радыяцыю ў грунт, і яна проста растворыцца. Але гэтая неадукаванасць вельмі дорага каштавала беларускаму народу. 338 тысяч чалавек вымушаныя былі пакінуць сваю радзіму і пераехаць без усяго ў іншыя раёны, дзе да іх ставіліся вельмі і вельмі па-рознаму. Баяліся, што чарнобыльцы прывезлі з сабой хваробы, што яны адбіраюць працу, што ім дзяржава выплачвае дапамогу, а некаторым не. Шчыра кажучы, нават я ў дзіцячых летніках пабойваўся хлопцаў і дзяўчат, якія прыязджалі адпачываць па чарнобыльскіх праграмах. Бо проста бракавала адукацыі, а ніхто з дарослых не тлумачыў, што радыяцыя не перадаецца праз рукапацісканне. Таму мы робім гэты канал, каб людзі маглі мець незалежны погляд на гісторыю сваёй краіны і лепш разумець сябе. Калі ў вас ёсць магчымасць падтрымаць нас, то ўсе адпаведныя спасылкі ў апісанні да гэтага роліка. Дзякуй, што вы з намі. Але вяртаемся да нашай тэмы. 18 ліпеня 1988 года у Беларусі з'явіўся Палескі дзяржаўны экалагічны запаведнік. Ён меў плошчу ў 131,3 тысячы гектар і паўстаў на тэрыторыі Нараўлянскага, Хонінскага і Брагінскага раёнаў. Менавіта на гэтую плошчу прыйшлося 30% усіх выкідаў з ЧАЭС, цэзію 137, 73% стронцыю 90 і 97% ізатопаў плутонію, якія выпалі ў Беларусі. У 1993 годзе да запаведніка дадалі яшчэ 85 тысяч гектараў, з якіх адсялілі людзей. У запаведніку раней знаходзіліся 92 вёскі, цяпер яны ўжо зніклі. Усяго ж з мапы Беларусі праз Чарнобыль зніклі больш за 430 населеных пунктаў. Сапраўды шакуючыя лічбы. Беларусам хлусілі з тэлека і ў газетах, але беларусы не дурні і ўмеюць самаарганізоўвацца. 30 верасня 1989 года Беларускі народны фронт вырашыў правесці ў Менску маштабную акцыю «Чарнобыльскі шлях». Назву прыдумаў лідар БНФ Зянон Пазняк. Адпаведны выпуск пра Зянона Станіславовича ёсць на нашым канале. Гляньце, Мікіта зрабіў вельмі цікава. На дзень мітынгу улады прызначылі суботнік за межамі сталіцы, каб людзі не бачылі гэты натоўп незадаволеных. ДАІ спыняла аўтобусы з забруджаных раёнаў. Самім чарнобыльцам на гэты дзень праходзілі позвы з судоў і міліцыі, але гэта не перашкодзіла прыехаць у Мінск 30 тысячам чалавек, якія прайшлі праз цэнтр сталіцы да сённяшняй плошчы незалежнасці. Тады Алеся Адамович выступіў з такой прамовай. З 10 бомбаў, якія скінуў Чарнобыль на людзей, 7 выбухнулі ў Беларусі. Але дзейная ўлада замоўчвае наступствы, і таму патрэбны экалагічны Нюрнберг. Дзякуючы чарнобыльскаму шляху БНФ удалося дамагчыся з'яўлення ў Беларусі заканадаўчай базы для дапамогі пацярпелым ад чарнобыльскай аварыі і ўвядзення забароны на пражыванне на адносна забруджаных тэрыторыях. Паводле афіцыйных дадзеных за 1990-2012 гады каля 930 тысяч беларускіх дзяцей прайшлі аздараўленне ў больш чым 30 краінах. Сярод іх, напрыклад, Святлана Ціхановская, якая па гэтай праграме ездзіла ў Ірландыю і змагла нават вывучыць англійскую мову. У гэтай жа праграме ўдзельнічаў і трэнер нацыянальнай зборнай Беларусі па футболе Віктор Ганчарэнка. Бацька якога, Міхаіл Ганчарэнка, быў адным з тых сотняў тысяч ліквідатараў, якія ўратавалі свет ад другога выбуху на Чарнобылі, а ў выніку страцілі здароўе і рана памёрлі. Пасля чарнобыльскага шляху беларуская дыаспара пачала збор сродкаў для Беларусі. Гэтак чарнобыльскі фонд пад кіраўніцтвам сённяшняй старшыні БНР Івонкі Сурвілы сабраў для жыхароў нашай краіны лекі на $1 000 000.
Офігенная гісторыя пра салідарнасць беларусаў у замежжы, але жарсці па чарнобыльскай тэме кіпелі і ў Беларусі. У лютым 1990 года у Гомелі пачалася масавая забастоўка. Гарадскі страйкам выкаціў такія патрабаванні: прыняцце чарнобыльскага закону па сацыяльнае забеспячэнне пацярпелых, пра чарнобыльскія палёгкі, дэзактывацыі дзіцячых садоў, прадпрыемстваў, працоўных памяшканняў. Гэта паўплывала на тое, што савецкія ўлады пасля таго, як у Вярхоўны Савет БССР трапілі дэпутаты ад БНФ, вымушаны былі прызнаць свае пралікі з Чарнобылем. І 11 верасня 1990 года быў створаны Дзяржаўны камітэт БССР па праблемах наступстваў катастрофы на Чарнобыльскай АЭС. Дзяржкам Чарнобыль БССР. Сёння ён звёўся толькі да дэпартамента па ядзернай і радыяцыйнай бяспецы МНС Рэспублікі Беларусь. Але ў 1991 годзе нарэшце былі прынятыя чарнобыльскія законы. Тады ў Беларусі упершыню ў сусветнай практыцы былі вызначаны сацыяльныя льготы і гарантыі для грамадзянаў, якія пражываюць на забруджаных тэрыторыях. Гэтак званыя чарнобыльцы атрымалі пэўныя гарантыі ад дзяржавы на іх падтрымку. Калі сёння часам кажуць, што пасля абвяшчэння незалежнасці Беларусі быццам бы апазіцыя ў парламенце думала толькі пра мову, у той жа час, як у краіне быццам бы не было каўбасы, згадайце гэта. Амаль чвэрць бюджэта Беларусі накіроўвалася на пераадоленне наступстваў ад чарнобыльскай катастрофы. Прычым з 1991 года беларусы, якія найбольш пацярпелі ад Чарнобыля, вымушаныя былі з гэтым змагацца самастойна. Але ў 1994 да ўлады прыйшоў Лукашенка і адгадайце, што было далей. 1 верасня 1995 ён падпісаў загад номер 349, у якім пазбавіў ліквідатараў права на бясплатны праезд у грамадскім транспарце, зніжку ў 50% на камунальныя паслугі і беспрацэнтныя пазыкі на набыццё і будаўніцтва жылля. Пры гэтым Лукашенка фактычна парушыў закон, бо не меў права на такую ініцыятыву. Але каго гэта турбавала? У 2007 годзе ён забраў у ліквідатараў льготы на бясплатныя лекі, пратэзы для зубоў, лекаванне ў санаторыях або грашовую кампенсацыю за гэта, забеспячэнне прадуктамі харчавання па медыцынскіх нормах і бясплатнае ўтрыманне іх дзяцей у дзіцячых садках. Беларускія ліквідатары прасілі заступніцтва ва ўкраінскага прэзідэнта Віктара Ющанкі, але не дапамагло. А ў 2012 годзе пад адмену трапіла і само паняцце ліквідатар, бо паводле закона ад 4 жніўня 2012 года пасведчанні ўдзельнікаў ліквідацыі наступстваў катастрофы замяняліся на пасведчанні пацярпелых ад катастрофы на Чарнобыльскай АЭС. Пасля 2020 года улады абмежавалі і магчымасці аздараўлення дзяцей за мяжой, а ў 2023 годзе увогуле ліквідавалі грамадскае аб'яднанне Беларускі камітэт «Дзеці Чарнобыля», якое 37 гадоў дапамагала пацярпелым ад аварыі. Далей болей. Апошнім часам улады пачалі ўводзіць у абарот забруджаныя тэрыторыі. Уявіце, якая сіла рашэння ў Лукашэнкі, калі паводле іх нават ізатопы радыеактыўных элементаў раскладаецца ў імгненне вока. Вось так было ў 2011. Я так понимаю, что тут уже трудно будет вернуться потом к этим землям, даже если они чистыми будут. Это действительно так, потому что здесь лежат трансурановые элементы с периодом полураспада до 24 тысяч лет. А зараз усё выглядае так. Нельзя бросать эти земли. Но ты пойми, мы уйдем с тобой, никто здесь делать ничего не будет. Никакие Тихановские, никакие Лохушки и прочее. У выніку забруджаныя ў 1986 годзе радыёнуклідамі землі не толькі не кідаюць, але і ўвозяць ва ўжытак. Калі першапачаткова 23% тэрыторыі былі пазначаныя як забруджаныя, то на 2025 засталося ўсяго 12,3%. 7 красавіка 2026 года так званы прэм'ер-міністр Турчын падпісаў пастанову пра выключэнне 10 раёнаў Гомельскай вобласці, адных з найбольш пацярпелых ад аварыі. Са спісу небяспечных гэта Брагінскі, Веткаўскі, Жлобінскі, Калінкавічскі, Кармянскі, Лельчаскі, Лоеўскі, Мазырскі, Рэчаскі і Чэрскі. У абарот уведзена яшчэ амаль 940 гектараў. Гэта Брагінскі, Веткаўскі, Чэрскі – гэта раёны, што былі забруджаны цалкам на ўсе 100%. Што думаеце па гэтай нагодзе? Можа, гэта проста я панікую, як Несцярэнка і Адамовіч? Гоу падыскутуем у каментары. З дня аварыі ў Чарнобылі мінула ўжо 40 гадоў. За апошні час змянілася шмат, але хочацца прыгадаць стары жарцік у гэту тэму. Як пазнаць беларуса? Усё проста. Мы свецімся ў цемры. Толькі хочацца, каб гэтае святло больш ніколі не было радыёактыўным.
Вялікі дзякуй усім тым, хто дагледзеў гэты выпуск да гэтага моманту. Вашы прагляды менавіта тое святло, якое сапраўды натхняе. Калі вам падабаецца наша праца і ёсць магчымасць яе падтрымаць, усе адпаведныя спасылкі ёсць у апісанні відоса. Не забываем пра каменты і падабаечкі, якія дапамагаюць нам разганяць алгарытмы YouTube і робяць так, каб праўду пра нашу гісторыю пабачыла як мага болей беларусаў. Даражэнькія, дзякуй за прагляд, дзякуй за донат і давайте беларусець разам.